Конечно, тое, што створана там Смаленская канстытуцыя, там Псковская рэспубліка, ўсё это вельмі невялікае кола людзей. Яны не маюць вялікай інфармацыі, ну, там у Ютубе выступаюць, усё. І зараз вот, гледзячы на сітуацыю, можна сказаць, што, ну, гэта нічога не вырашае. Гэта, ну, так, сапраўды, яны не могуць паўплываць, каб это нешта змянілася. Але ўсё гэта павінна быць падрыхтована, павінна быць ідэя, павінна быць гэтая ідэя сфармулявана ў адпаведных характарыстыках, у адпаведных законах, што яны робяць. Это наши смаленскія хлопцы, то яны робяць. Таму што калі настане нейкі час, то не павінна быць пустого места. Вот калі, допустим, такі варыянт, што Россия разваливается, а яна можа. Гэты варыянт можа быць. У выніку вот этой войны, то тады ўзнікне пытанне, калі на пустым месцы, калі у вас, скажем, у татар нічога не будзе, то нічого не трымаецца, вы патрапіце ў некую другую залежнасць. А калі у вас у Смаленска ўжо ёсць і канстытуцыя, ёсць усё, вот наша ёсць і за гэта ўхопіцца. Таму гэта вельмі правільная работа. Трэба зразумець, як, ну, як рухаецца палітыка, як рухаецца асвета, як рухаецца незалежнасць. Ідэя, невялікая колькасць людзей, там літаратура, распаўсюджанне, і дзе будуць смяяцца, там кучка маргіналаў, там то нічого падобного. Нічого падобного. Вот. Гэта вельмі хорошая, правильная работа.